Сям'я вялікая, інтарэсы агульныя. Сямейная выстава мастакоў са сталіцы адчынена ў дзіцячай мастацкай школе. Яе аўтары Всеволод Швайба і Тамара Дзяментьева, а таксама іх трое дзяцей. Юныя мастакі, старэйшаму з якіх 14, а малодшаму 8, Варвара, Юдакія і Дабрамір малююць з ранняга дзяцінства. Творчая сям'я выстаўляецца не толькі ў Беларусі, але і за яе межамі. Наогул у нашай мастацкай школе, так каб выстаўлялася такая сям'я, і кожны з іх быў мастаком упершыню. І мне здаецца, наогул такое не так часцяком сустрэнеш у жыцці, каб і муж і жонка былі мастакамі, іх дзеці, і ў гэтай творчасці яны былі побач адзін з адным, радаваліся сумеснаму жыццю, і яны усе разнастайныя, тэхнікі выканання прац таксама разнастайныя. Всеволод Швайба у нас тут на выставе прадстаўлены акадэмічным больш, можа, такімі працамі, аловак і масляныя фарбы, алейныя фарбы, такі праз насюрморт акадэмічнага характару. Тамара Дзяментьева у нас такая роздум мастачка і тэхнікі розныя графікі, як ручная, так і розныя адбіткі, літаграфія, афорт, можна пабачыць, паглядзець у розных тэхніках выканання. Дзеткі малююць у асноўным таксама графіка, акварэльныя фарбы, гелевыя ручкі, алоўкі рознакаляровыя. Сучасны беларускі мастак Всеволод Швайба і яго жонка Тамара Дзяментьева – члены Саюза мастакоў Беларусі. На адкрыцці выставы яны правялі для наведвальнікаў майстар-класы па партрэту ў тэхніцы простага алоўка і адбітках на паперы. Тэматыка прац сямейных мастакоў разнастайная, пранікнёная надзеяй, радасцю, спакоем і спадзяваннямі. Нагадаю, пабачыць экспазіцыю магчыма ў дзіцячай мастацкай школе да 7 лістапада.